Привіт, Джиммі. Оу, Райлі. Райлі, так. Нам лепш пайсці на выпускны разом. Не. Вы не можете мяне вінаваціць у тым, што я спрабавала хаця б разок. Привіт, Джиммі. Ці 5. Не. Ідзі са мной на выпускны. О, бабы. Напэўна, трэба растлумачыць. У мяне ёсць магчымасць вяртацца ў Ты мінулае. можаш вяртацца ў часе, але нельга змяніць нязменнае. А Джей, як бабуля апекуецца? Я буду вельмі ўдзячны, калі ты прымеш маё запрашэнне на выпускны. Нават не думай пра гэта. Гэта адзін з момантаў, які б я не хацеў забыць. Я зараз што-нибудь прынясу. Як ты? Праз 1,5 гадзіны я знайду выбухоўку ў школе. Пайшлі. 102, што здарылася? У школе Бенджаміна Франкліна выбухоўка. Якая там выбухоўка? Я не ведаю. Гэта вы размесцілі выбухоўку? Вы, бляха, здзекваецеся? Калі я вяртаюся вельмі часта і па шмат разоў мой арганізм высільваецца. Кроў цячэ. Ты пераматвала? Я з 6 гадзіны была ў Энджелы. Яна памерла. Мне проста заставацца і не рабіць нічога. Будзеш працягваць хадзіць за мной, я напішу скаргу. Ты збірайся пераматваць зноў? Але калі немагчыма змяніць лёс Энджелы, то і навошта мне гэтая магчымасць? Я магу выратаваць Энджелу, калі адматаю. Ты ж не будзеш яе ратаваць усё сваё жыццё. Што мне з ёй рабіць, калі я не магу дапамагчы людзям? Як даўно ты ўжо адматваеш? Я не ведаю, гэта не важна. Ты можаш памерці. Да бляха, канешне. Навошта ты гэта робіш? Можа, і не павінна. Можа, так і трэба. Не.